А чытацкае шанаванне Караткевіча яскрава паказаў ураджэнец Кітаю Валянцін, які стаў зоркай беларускага тыктоку на гэтым тыдні. Добрый день, шановное збадарство. Меня зовут Валентин, а беларускую мову я уже вывучаю вельмі долго. Творчасць Караткевіча яго натхніла на тое, каб вывучаць беларускую мову. Хлопец лёгка цытуе класікаў беларускай паэзіі і захапляецца ў прыватнасці нашым земляком. Праўда, цяпер Валентин скончыў навучанне ў Беларусі і выехаў у Польшчу, як шмат хто з беларусаў, аматараў Караткевіча. Менавіта гэтая супольнасць аматараў Караткевіча плануе правесці ў Вільні сваё мерапрыемства – экскурсію па месцах, звязаных з раманам «Каласы пад сярпом тваім», з наведваннем былога рэстарана «Бочу», які часта наведваў і сам пісьменнік. Гэтай рэстарацыі ён прысвяціў двухрадкоўе «Па дарозе ў Бочу нікуды не збочу». Аматары творчасці пісьменніка плануюць вечарам сабрацца ў рэстарацыі, каб прачытаць вершы і ўзгадаць гісторыі, звязаныя з Уладзімірам Сямёновічам. Абвестка пра мерапрыемства будзе размешчана ў нашых сацыяльных сетках. Добрая нагода, каб на іх падпісацца.